Вітаю, паважаныя гледачы. Сёння, як я і абяцяў у апошнія два разы, пагаворым пра усходні напрамак геапалітыцы цэнтральна-ўсходняй Еўропы, у тым ліку крымская прастора. Пагаворым, дакладнейше пачнем гаварыць, таму што сёння будзе першая частка з дзвюх частак. І сёння я хочу пагаворыць пра такую вельмі спецыфічную тэму, як беларускі, крыўскі, літоўскі, польскі, паспаліцкі мусульмане. Мусульмане гэтыя прасторы. А ось наступного разу я планую пагаворыць пра гебрэйскі фактар у гэтым прасторы. Таксама надта экзатычная тэма, але вось зараз обидве гэтай тэмы яны становяцца востра актуальнымі. Чаму? Сёння то, што адбываецца вось у свеце, у яго, у тым ліку захаднія часткі, гэта насамрэч рэвалюцыйныя падзеі. То бок фактычна мы сачым за тым, што рушыцца канструкцыя захадняга еўраатлантычнага свету ды супольнасці, якая існавала некалькі дзесяцігоддзяў, фактычна пасля Другой светавой валкі і вайны і вось дасюль. І, шчыра кажучы, мы можам канстатаваць, што Еўропа, у тым ліку цэнтральна-ўсходняя Еўропа, яна не можа зараз верыць Сполученым Штатам Америки і ставіцца да іх фактычна як да хаўрусніка, які не то, што нават здольны, а просто хоча гарантаваць вось экзістэнцыйныя інтарэсы нашай прасторы. І гэта насамрэч тычыцца не толькі Украіны, ужо не кажучы пра Беларусь, які Захад насамрэч ніколі, шчыра кажучы, не лічыў вось сваёй легітымнай часткай, і фактычна зараз Украіна змагаецца за тое, абы дабыць себе гэтае месца ў захаднім свеце. Іншая справа, што фактычна вось пакуль яна змагаецца, змяніўся гэты свет, і тое, што мы бачым, што перспектывы ў ёё, але ўжо ў рамцы еўрапейскага праекту. Гэта насамрэч трошку іншая справа, мага быць, часам пра гэта таксама пагаворам. Ось справа, тое, што датычыцца нашай сённяшняй гутаркі, гэта тое, што відавочна, што Еўропа ввогуле, ды цэнтральна-ўсходняя Еўропа асабліва, яна можа разлічваць толькі пераважна на свае сілы. То бок, канешне, пакуль там нейкая дапамога ад Амерыцы, яе трэба выкарыстоўваць, і спадзяюся, што пэўны час гэтая дапамога будзе працягвацца, неглядзячы мага быць нават на адсутнасць вось такого імкнення ў сучаснай адміністрацыі, але доўгатэрмінова відавочна, што Еўропа ввогуле, ды цэнтральна-ўсходняя Еўропа у тым ліку, яны павінны разлічваць на, перш за ўсё, прынамсі, на свае ўласныя сілы.
Ну, мага быць, вы спытаеце, якое ўласна гэта дачыненне мае да вось сённяшняй тэмы, да тэмы сённяшняй размовы. Насамрэч яно мае прамое дачыненне, таму што пытанне нумар адзін і пагроза нумар адзін насамрэч для Еўропы як палітычнай супольнасці ввогуле, асабліва для цэнтральна-ўсходняй Еўропы. Ну, гэта мы ведаем хто. Гэта Расія, гэта імперская Расія, а іншай Расіі пакуль няма і наўрад ці будзе. Вось. І гэта тое, што датычыцца нашай прасторы ввогуле. А для Беларусі гэтае пытанне, яно насамрэч яшчэ больш, таму што калі Украіна, ну, сяк так, яна прынамсі вось ужо здабыла незалежнасць, ды здабыла паразуменне ў хаўруснікаў яе як часткі вось супольнай прасторы, дык Беларусь, на жаль, яна фактычна з'яўляецца часткай расійскага прастору. Мы гэта цудоўна разумеем. І мы таксама цудоўна разумеем, што Беларусь мае перспектывы дэкаланізацыі, то бок ну, атрымлівання сапраўднай незалежнасці ды будавання нацыянальнай дзяржавы толькі разам фактычна са знішчэннем імперскай гегемоніі Расіі. Я нават удакладню, што мова ідзе нават вось не пра існуванне Расіі і нават не пра існуванне расійскай імперыі, як вось такого, ну, геапалітычнага утворення, а менавіта пра знішчэнне расійскай альбо рускай імперскай гегемоніі. Чаму? Таму што тэарэтычна, ну, я нават сёння не буду гаварыць пра такія фантастычныя рэчы, як выбітная дэмакратычная Расія будучыні, то бок мы імкнемся гаворыць пра больш-менш рэальныя рэчы. Вось, але нават вось у імперскім кантэксце, пакуль мы можам, ну, уявіць себе, што існуе нейкая там адзіная прастора, але гэтая прастора з'яўляецца нейкім кангламератам больш-менш раўнавартасных адзінак, то гэта было б іншай справай. Таму што, ну, пакуль мы себе уявім, і насамрэч гэта цікавае пытанне, таму што нават вось у апошнія гады Гарбачоў, які змагаўся супраць Ельцына, я адразу хочу падкрэсліць, што і той былі імперцамі, то бок ніякіх тады пытанняў няма. Але вось дзеля гэтага змагання Гарбачоў вось атрымаў такое паразуменне, што захаваць савецкі звяз ён можа фактычна толькі коштам знішчэння Расійскай Федэрацыі, так званай, якую выкарыстоўваў Ельцын дзеля змагання з ім, якім чынам, дык чынам аўтанамізацыі альбо суверэнізацыі такіх яе частак, як Татарстан, Якутія, Чачня і гэтак далей. Таму ён прапанаваў ім далучыцца прама да савецкага звязу, і расійскае вось кіраўніцтва яно адчувала в этом велізарную насамрэч пагрозу, і нават потым ужо Шахрай ён пра гэта казаў, чаму яны вось пагадзіліся на знішчэнне савецкага звязу, таму што яны баяліся, што Гарбачоў можа вось у іх забраць вось усе гэтыя рэспублікі,
таким чынам ён бы захаваў вось савецкі связ, але Расія ўжо была бы разбурана. То бок а логіка Горбачёва тактычная, канешне, яна з'яўлялась у тым, што ну ён можна і не разумеў, але ну хутчэй адчуваў, што вось Расія, гэтая монструозная імперская Расія, яна не можа быць ось раўнаважнай з іншымі саюзнымі рэспублікамі, але калі ўжо гэтая Расія будзе без Татарстану, без Каўказу, без Якутыі, без Буратыі і гэтак далей, а мага быць і без Уральскай рэспублікі, без Сібірскай рэспублікі, дык гэта канструкцыя, ну, яна больш-менш жизнездольная. Таму насамрэч і для нацыянальнай Беларусі гэтая канструкцыя, она таксама была бы больш-менш, яна была бы больш бяспечнай, чым існуванне вось гэтай руска-расійскай імперскай гегемоніі ды метраполіі. Таму што яна будзе імкнуцца і яна імкнецца знішчыць Беларусь менавіта як нацыянальны адзінак. Вось, долучить его до российского свету, русского миру, хутчэй нават не у дзяржаўным сэнсе, а у культурным, у нацыянальным. То бок не даць адрадзіцца Беларусі як нацыянальнаму адзінку. Дарэчы, таму вось нават, канешне, мы цудоўна разумеем, што вось уся гэтая лукашэнкаўская палітыка маневравання з Расіяй, ну, яна не мае перспектыву. То бок гэта суто тымчасовая з'ява, і ўрэшце рэшт альба Беларусь будзе далучана ўжо канчаткова да Расіі, не дай Бог, альба ну, яна атрымае рэальны суверэнітэт. Але вось у рамцы гэтыя палітыкі, вось гэтыя ініцыятывы беларускіх быццам бы еўразійцаў, кшальту там Петроўскага, Пеці Дзерманта і гэтак далей, насамрэч яны маюць там пэўную рацыю, таму што вось тое, што яны імкнуцца змагацца супраць рускага нацыяналізму ў Расіі, ды прапанаваць альтэрнатыўную мадэль інтэграцыі еўразійскую, у якой народы будуць прызнаныя, па-першае, па-другае, больш-менш раўнаважныя. Ну, гэта зразумела, таму што тэарэтычна у рамцы гэтай канструкцыі сякі такі шанец у Беларусі ёсць існуваць як у нацыянальнага адзінка. Але, канешне, ну, гэта тымчасовая канструкцыя, таму што пакуль існуе расійская імперыя, руска-расійская вось гэтая гегемонія, ніякіх там еўразійскіх, нацыянальна-аўтанамійскіх і таму падобных канструкцыяў яна прызнаваць не будзе. То бок гэта проста трэба разумець, што ад прынамсі канцу 19 стагоддзя вось магістральны шлях развіцця Расіі гэта ператварэнне імперыі, такой архаічнай імперыі, ну, быццам бы надэтнічная, у нацыяналізірованую імперію альбо нацыяналізованую імперію, то бок палітыка русіфікацыі, ад якой яны былі часам вымушаны адхіляцца вось пад націскам тых ці іншых абставінаў, але імкнуліся заўсёды да яе павяртацца. Дык вось, якое гэта мае дачыненне да пытання пра беларускіх мусульманаў? Прамое мае дачыненне, таму што вось у кантэксце, стратэгіі вось гэтага беларускага, у тым ліку беларускага геапалітычнага змагання ў будучыні за свой суверэнітэт, якая шчыльна павязана з метой знішчэння вось гэтай
расійскай імперскай дамінацыі Беларусь патрабуе адносінаў ды звязу з паневоленымі народамі сучасная Россия, переважная большасць якіх гэта мусульманскія народы. То бок Татарстан, Башкортостан, народы Каўказу, ужо не кажучы пра новых там мігрантаў всялякіх, гэта народы мусульманскага бэкграунду, і трэба разумець, ну і ў тым ліку дзеля іх пасіянарнасці, як гэта паказваў прыклад Чечні, і, дарэчы, Зенон Станіславович быў у тыя часы адзіным, ну і беларускі народны фронт ввогуле, хто падтрымаў чеченскае змаганне, ламаючы, так бы мовіць, шаблёны. І гэта актуальна і зараз, і гэта будзе актуальна ў будучыні. Тут так трэба зразумець, што без мусульманскага фактару змагання з Расіяй, з расійскай дамінацыяй на гэтыя прасторы, яно немагчыма. Таму тут трэба пакінуць усялякія такія ілюзіі ды фобіі, што там лепш мець справу з хрысціянамі, культурнымі славянамі і гэтак далей расейцамі, чым з гэтымі рознымі мусульманамі, ісламістамі і гэтак далей. Усё ж такі гэты больш-менш падобныя і таму падобнае. То бок гістарычна мы ведаем, што ані Великаму княству літоўскаму, ані Беларусі як нацыянальнаму праекту, нацыянальнаму ўтворанню не зыходзіла пагроза ад мусульманскага свету, то бок экзістэнцыйная пагроза. Так, былі нейкія ў часы Великого княства, там ліку літоўскага, супярэчкі з крымскім ханствам, з іншымі татарамі, але гэта была такая сітуацыйная з'ява, былі супярэчкі, былі і хаусы, дарэчы. Але экзістэнцыйная пагроза, яна заходзіла, ды яна працягвае заходзіць ад Расіі, якая просто не прызнае існавання Беларусі ды Украіны як нацыянальна самастойных адзінкаў. Нават не дзяржава, а нацыянальна самастойных адзінкаў. Таму тут просто трэба мець паразуменне гэтых геапалітычных прыярытэтаў, а з гісторыі, з этнаграфіяй уласна Беларусі гэта павязана тым чынам, пра які пісаў у тым ліку Ян Кастанкевіч. Вы ведаеце, што я шмат разоў ужо гаворыў пра Станкевіча, пра ягоныя думкі, пра ягоныя працы. Я, дарэчы, паўтарю, што лічу его, нават, ведаеце, не навукоўцам выбітным. Ён для свайго часу, канешне, быў вядомым ды выдатным навукоўцам, але як навуковец, як да навукоўца, у тым ліку лінгвіста, да яго шмат пытанняў, я гэта цудоўна разумею, і я насамрэч, мне гэта не цікава ў тым сэнсе, што я не лінгвіст, я ведаю, што ён мае просто велізарныя такія поспехі, меў велізарныя поспехі, але ў тым ліку пісаў нешта, што выклікала пытанне, і што выклікае пытанне зараз з лінгвістычнага пункту гледжання. Але я насамрэч лічу, што Станкевіч, ён сур'ёзна недаацэнены як ідэолог беларускі. Таму што ён успрымаецца перадусім як лінгвіст, гісторык у другую чаргу, мага быць. Але ён быў ідэолог, ён быў палітык. Ён, дарэчы, кіраваў арганізацыяй беларускіх нацыяналістаў у пэўны час. То бок,
была, мы цудоўна ведаем, арганізацыя украінскіх нацыяналістаў ОУН. І гэта, ну, быццам бы матрыца такая гістарычнага украінскага нацыяналізму, гэта падмурак у нейкім сэнсе для сучаснага украінскага нацыяналізму. Але была і арганізацыя беларускіх нацыяналістаў. Так, яна не была такой паспяховай, як ОУН, дакладнейшая. Вось, і больш вядома ў тыя часы з практычнага пункту гледжання беларуская незалежніцкая партыя. Але ось арганізацыя беларускіх нацыяналістаў, якой кіраваў Станкевич, яна таксама вельмі цікава. І у тым ліку яна цікава тым, што яна удзельнічала вось у актыўнасці Кангрэса паневоленых народаў, які ОУН арганізаваў у 43-м годзе, і якая з часам вось гэта ініцыятыва ператварылася в антибальшевіцкі блок народаў на захадзе. Дык вось у гэтым кангрэсе таксама удзельнічалі прадстаўнікі розных нацыяў, ну, тагочаснага Савецкага Звязу, такіх як грузіны, армяне і гэтак далей, але у тым ліку і мусульманскіх народаў. І вось АБН Станкевича, яна кантактавала з усімі гэтымі нацыянальнымі адзінкамі, арганізацыямі, таму што яна разумела, таксама як разумелі і украінскія нацыяналісты з АУНа, што без іх, без вось шчыльнага звязу перамагчы немагчыма. Але апрача практычнага пункту гледжання, Станкевич пакінуў пасля сябе вельмі цікавую тэарэтычную спадчыну. То бок, вось его кніжка «Беларускія мусульмане» вельмі цікавая. І ён там піша, ну, насамрэч, большасць з гэтых рэчоў, яны добра вядомыя беларускім навукоўцам. То бок, гэта рэчы пра тое, што хто лічацца беларускімі татарамі, так, продкі якіх прыйшлі до Великого княства Літоўскага у часы Вітаўта, засталіся, перайшлі на мову беларускую фактычна, альбо старабеларускую, протабеларускую. Вось, яны унеслі вялікі уклад да развіцця беларускай мовы. То бок, вось гэтыя кітабы, пра якія у тым ліку піша ён, але гэта вядомая надта тэма, яны там шмат захавалі такіх лінгвістычных рысаў, вось дзякуючы вось гэтай спадчыне, потым там навукоўцы беларускія альбо протабеларускія, якія з гэтым працавалі, яны просто былі схопныя, ну, далей вось развіваць гэтыя рэчы, і такім чынам развівалась і літаратурная беларуская мова. І таксама яшчэ одна вядомая рэч, гэта тое, што, ну, вось фактычна беларусы гэта мага быць нават адзіны, ну, пераважна хрысціянскі еўрапейскі народ, які мае у тым ліку арабскі алфавіт. То бок, ну, канешне, гэта перш за ўсё кірылічны алфавіт, гэта лацінка, цудоўна вядомая сёння, але таксама гэта арабскі алфавіт, якім былі напісаны вось гэтыя кітабы, то бок на старабеларускай мове. І вось гэтымі арабскімі літарамі. І больш за тое, вось гэтыя арабскія літары, дзякуючы ім былі захованы вось арыгінальныя нейкія рысы
ось беларускай, ну, размовнай гутаркі, мовы, гаворкі, дакладнейшай, вось, якія, ну, мага быць не так дакладна ў тыя часы фіксаваліся іншымі літарамі. Ну, гэта цудоўна вядомыя рэчы, тут так мы не адкрываем ніякой Амерыкі. Вось, але што цікава там? Там цікава тое, што Станкевич, ён там прямо піша, што вось гэтыя беларускія татары, так званыя, які пісалі гэтыя кітабы, у тыя часы, калі яны іх пісалі, яны ўжо былі этнічнымі беларусамі. То бок гэта насамрэч такі абсалютна арыгінальны, асабліва ў нашы часы, погляд, і ён там тлумачыць чаму. Ён тлумачыць таму, што гэта праз, ну, фактычна дзвя галоўныя чыннікі, так бы мовіць, этнічнасці. То бок, перш за ўсё, гэта тое, што яны перайшлі з сваёй першапачатковай тюркскай мовы на славянскую, на старабеларускую. А другое, і гэтыя рэчы павязаныя, гэта тое, што фактычна яны ператварыліся на беларусаў, протабеларусаў, крывічоў, русінаў, літвінаў. Ну, то бок мы разумеем, пра што ідзе гаворка, гутарка. Яны ператварыліся па крыві на іх. І ператварыліся, дзякуючы таму і праз тое, што яны бралі себе жонак з аўтахтоннага насельніцтва, яны пры гэтым захоўвалі рэлігію, іслам, але перахадзілі на беларускую альбо старабеларускую мову, і з часам вось іх нашчадкі, яны ўжо, ну, атрымліваліся фактычна беларусамі або аўтахтонамі і па крыві. І нават сёння мы ведаем, што вось сучасныя генетычныя даследаванні, яны ў значнай меры гэта зацверджваюць, таму што так, яны кажуць, што вось у гэтай папуляцыі так званых беларускіх, літоўскіх татараў, ліпка, яшчэ іх называюць, ну, там амаль 30% вось гэтых спецыфічных ДНК генетычных маркераў для вось азіяцкага паходжання. Але вось астатнія 70%, ну, прыблізна 70%, гэта ўжо, ну, так бы мовіць, местная аўтахтонная кроў. То бок Станкевич навукова, на пункту гледжання, ён меў рацыю. Таму ён пісаў дакладнейша, што, ну, фактычна гэта беларусы. То бок гэта, ну, так бы мовіць, мусульманскі субэтнас беларускага народу. І чаму вось гэта вельмі цікавая, ну, тэма? Таму што калі пачыналіся вось гэтыя працэсы нацыянальнага адраджэння, альбо дакладнейша нацыянальнага будавання мадэрных нацыяў, у тыя часы яшчэ, ну, картына этнічная, яна не была так зафіксована, як зараз гэта лічыцца. То бок этнічныя межы, яны фармаваліся яшчэ. Гэта была там пэўная дынаміка. І мы ведаем, як гэта было, ну, з галоўнай, так бы мовіць, часткай беларусаў, паміж якіх былі людзі ось у мінулым са свядомасцю польскай, там, літоўскай, якой заўгодна, але гэтыя людзі ось часам яны пачыналі себе лічыць беларусамі дзеля паходжання, дзеля там культурнага ўплыву, так ці інакш. То бок, ну, падобныя працэсы, яны насамрэч былі і ў палякаў, і літоўцаў. Гэта звычайная справа для гэтых ось усіх працэсаў. І што тут такая, ну, важна зразумець, тое, што ось сёння
беларускія татары ўжо лічацца акрэмай нацыянальнасцю. Але фактычна вось гэтай акрэмай нацыянальнасцю іх зрабіла савецкая нацыянальная палітыка. Ось чаму? Таму што савецкая нацыянальная палітыка ввогуле яна была накірована на абмежанне беларускай этнічнай прасторы. І гэта датычыцца і ввогуле яе геаграфічнага, этнагеаграфічнага складу, таму што той самы Станкевич, ён тлумачыў, ось паказваў беларускую альбо великолитвинскую этнічную прастору, якая захоплівала не толькі сучасную Беларусь, але прастору ад Пскову до Рязані. Вось, але нават такія відавочна беларускія этнічныя часткі, як Захадняя Смаленшчына, як паўднёвая Пскоўшчына, як Захадняя Бряншчына, мы ведаем, яны былі адрэзаны ад Беларусі, і нават мы цудоўна ведаем, што былі спробы адрезаць ад Беларусі нават і Магілёўшчыну, Віцебшчыну, Гомельшчыну. То бок савецкая нацыянальная палітыка яна была накірована на, перш за ўсё, першапачаткова яны нават не прызнавалі беларусаў акрэмай нацыянальнасцю. Гэта цудоўна вядома. То бок той самы Мяснікоў альбо Мяснікян, его арыгінальнае прозвішча, ён казаў, што беларусы гэта не сапраўдная нацыянальнасць. Але калі яны ўжо былі вымушаны прызнаць Беларусь, беларускую такую-сякую рэспубліку, потым, то бок іх палітыка была накірована на тое, чтобы зрабіць гэтую нацыянальнасць максімальна такой сувенірнай, так бы кажучы, то бок абмежанай, такой фальклорнай, несапраўднай. Вось, дарэчы, з украінцамі ім гэта не так у іх адбылося, таму што хаця яны і адрезалі ад Украіны і шмат этнічных земляў, накшталт Кубані, Воронежшчыны, Куршчыны, Белгародшчыны і гэтак далей, але нават у тых межах Украіны, якія яны былі вымушаныя прызнаць, Украіна адбылася як такая жизнездольная нацыянальная адзінка. А ось з Беларусю ім гэта ў значнай меры, у іх гэта атрымалася. І Вільня, мы ведаем, гэта акрэмае пытанне, не будзем его зараз закранаць, але вось на ўсходнім напрамку таксама гэта зразумела. Але гэта датычыцца не толькі геаграфічнага складу. То бок вось гэтае пытанне беларускіх татараў альбо беларускіх мусульманаў, яно насамрэч таксама злучана з гэтым пытаннем ввогуле. Таму што калі мы себе прадставім такую Беларусь не толькі у больш-менш адэкватных межах, Беларусь з такой вагой прыблізна як Украіна, а яшчэ і з мусульманскім субэтнасам, і праз які яна была бы здольна мець паспяховыя кантакты з мусульманскімі народамі, з мусульманскімі патэнцыйнымі хаўруснікамі, гэта была б ужо іншая гісторыя. І калі гэта гучыць для вас трошку фантастычна і незразумела, я просто хочу звярнуць вашу увагу на практычны прыклад. То бок, вось Харватыя, Сербія, калі пачыналіся там таксама працэсы нацыянальнага адраджэння, нацыянальнага будавання, і там паўсталі пытанні таксама межаў. Але межаў не толькі геаграфічных, але, так бы мовіць, яшчэ
этнаграфічных, тому что вось гэтая супольнасць, якая там была, славянскіх мусульманаў, якіх мы сёння ведаем як баснякаў, але ў тыя часы вось яе сучасны нацыянальны статус, ну, ён яшчэ не існуваў. То бок сёння себе баснякі яны ўжо лічуць паўнавартаснай нацыі, і, дарэчы, гэта магчыма для іх дзякуючы таму, што ў іх ёсць не толькі лічба адпаведная, у них не толькі тэрыторыя, у них дзяржава фактычна. Там абмежаная, сякая, такая, але яна і яна прызнаная. Таму гэтая канструкцыя вось сёння яна надта жизнездольная. У тыя часы гэта яшчэ было не так. І фактычна там адбывалася змаганне за вось гэты кантынгент славянамоўных мусульманаў паміж сербамі ды харватамі. Але яны там ставіліся по-рознаму. То бок сербы, фактычна іх палітыка, яны там пэўны час былі вымушаны таксама выкарыстоўваць розную рыторыку, але ввогуле іх палітыка была накірована абы вось знішчыць рэлігійную ідэнтычнасць гэтага насельніцтва. То бок калі не атрымліваецца іх знішчыць просто фізічна, дык перетварыць іх на сапраўдных быццам бы сербаў, то бок на праваслаўных, то бок павяртаць іх да веры бацькоў, як яны яе лічылі. Там насамрэч акрэмая гісторыя, што там гістарычна насамрэч адбывалася. Зараз я не пра тое. То бок вось і так наша сённяшняя гутарка, яна атрымалася вельмі доўгай. Таму фактычна, то бок мета сербскай нацыянальнай палітыкі была у тым, абы ператварыць вось гэтых славянамоўных мусульманаў на звычайных сербаў. То бок абы яны ўжо не былі мусульманамі. Але вось харвацкая палітыка, яна была іншай. І у тым ліку я лічу гэта простое, што харватаў было менш. Харваты разумелі, што сербы гэта такі дамінуючы вораг альбо канкурент. І харвацкае стаўленне да славянскіх вось гэтых мусульманаў, яно было іншае. То бок вядомы харвацкі ідэолог харватскага нацыянальнага адраджэння Анте Старшевич, ён пісаў, што харваты гэта народ так пераважна хрысціянскі, каталіцкі, але таксама харваты мусульмане. То бок вось гэтых баснякаў ён лічыў просто харватамі-мусульманамі, і ён казаў, што гэта нашы дарагія браты, што мы прызнаем абсалютна іх рэлігійную ідэнтычнасць, мы з павагай да гэтага ставімся. І потым, калі ўжо была праглашана незалежная харвацкая дзяржава, яны у тым ліку прама декларавалі, што харвацкая нацыя, гэта нацыя так пераважна каталічская, але у тым ліку вось мусульмане харваты, яны з'яўляюцца неабходнай і раўнапраўнай часткай харвацкай нацыі. То бок не толькі грамадзянамі нейкімі як этнічная меншасць, не, часткай харвацкага этносу, часткай харвацкай нацыі. І гэта простое, што яны разумелі, што Харватыя патрабуе вось гэты фактар, у тым ліку ў змаганні з сербскім шавінізмам. І яны гэта выкарыстоўвалі у тым ліку дзеля кантактаў з ісламскім светам і гэтак далей, гэтак далей. І чаму гэта было магчыма? Там іншая справа, што фактычна
хорватская незалежная держава, альбо незалежная держава Хорватии, она была, як мы ведаем, знішчана. А ўжо тая Хорватія, якая ось паўстала ўжо з разбурэннем камуністычнай Югославіі, там ужо была там іншая этнапалітычная спецыфіка. Дык вось, чаму гэта было магчыма ў незалежнай хорватскай дзяржаве, але гэта не атрымалось так у Беларусі? Ну, дык менавіта таму, што хорватская дзяржава, яна была незалежная. А вось по знішчэнню БНР, у БНР, вядома, просто не было часу аб там нешта рабіць на гэтым напрамку. У яе былі другія прыярытэты, другія справы і гэтак далей. І мы не ведаем насамрэч, як там БНР ўжо потым могла бы ставіцца вось до гэтага пытання. Ну, то бок, менавіта простое, што прынамсі на нейкі час незалежная дзяржава Хорватія адбылася, а незалежная Беларусь у выглядзе Беларускай Народнай Рэспублікі, ну, фактычна яна існувала вельмі такі абмежаны тэрмін. Вось гэта потым ужо ператварылася на справу савецкай нацыянальнай палітыкі. А накірунак савецкай нацыянальнай палітыкі быў у тым, аб закансерваваць беларусаў як такі вельмі абмежаны тэрытарыяльна ды этнаграфічна, фактычна сувенірны, так бы мовіць, народ. Ось. І яшчэ вось одна рэч, якую таксама трэба улічваць, ну, таму што сёння наши дарагія хаўруснікі, напрыклад, татары, яны могуць казаць, ну, што вось людзі лічаць себе татарамі. Што вы прапануеце? Вы прапануеце, то бок, замінаць ім у гэтым альбо нешта падобнае? Не, абсалютна не гэта. І я потым пра гэта таксама пару словаў скажу. Але гістарычна, рэтраспектыўна таксама нам трэба зразумець, як гэта адбывалася. То бок, ніхто не вось замінае тое, што гэтыя людзі, яны былі татарамі. Але трэба разумець, што разумелася вось пад гэтым словам татарам у тыя часы, першапачаткова. Татары не былі нацыяй у мадэрным сэнсе. Таксама, як нацыяй, канешне, не былі ў тыя часы у сярэднявеччы і беларусы. То бок, мы разумеем, што вось усе гэтыя назвы літвіны, там, русіны ў значнай меры, яны не былі вось нацыёнімамі. То бок, пад імі не лічыліся адпаведныя мадэрныя нацыі. Нават вось калі мы кажам там палякі, таксама палякі ў тыя часы яшчэ у значнай меры, прынамсі іх велізарная частка, таксама гэта былі не этнічныя палякі. То бок, напрыклад, генты рутэні, насьёны полоні, гэта не тое самае, што сучасная польская нацыя. І гэта было шмат дзе, насамрэч. Ну, напрыклад, калі павяртаемся на Балканы, там таксама туркамі лічыліся не толькі этнічныя туркі альбо моўныя туркі, але вось часам называлі туркамі альбо турцы вось тых самых славянскіх мусульманаў праз іх праз іх рэлігію. Вось. Таксама у нашай геаграфіі часам вось у цэнтральнай Еўразіі, у тым ліку, татарамі вельмі часта называлі проста мусульманаў альбо тюркскамоўных мусульманаў. Але справа ў тым, што на час 19-20 стагоддзя вось гэтыя мусульмане, якія лічацца
беларускімі, польскімі, літоўскімі татарамі, яны нават ужо не былі тюркскамоўнымі. То бок гэта ўжо былі славянамоўныя мусульмане. То бок усё іх татарства было выключна ў тым, што яны былі мусульманамі. І яны у старажытныя часы мелі тюркскае паходжанне. Хаця трэба таксама памятаць, што толькі часткова, таму што ўжо з часам нават іх паходжанне змянілася, і па крыві яны ператварыліся таксама у пераважна балцка-славянскі, так бы мовіць, народ. Таму вось на момант 19-20 стагоддзя у іх яшчэ не было нацыянальнай свядомасці. То бок таму што нацыі мадэрныя толькі фармаваліся ў тыя часы. І гэта змянілася тады, калі з аднаго баку беларуская нацыянальная справа, фактычна яна атрымала паразу, яна стратила ініцыятыву, то бок ей просто было не да таго. Калі там пра гэта пісаў Станкевич, гэта ўжо было у эміграцыі, то бок гэта ўжо была такая справа, пераважна тэарэтычная для яго. І не было магчымасці просто там нешта рабіць, таму што элементарна не было там улады нацыянальная. А вось на гэтым фоне пачалась там актыўнасць вось менавіта татарскага нацыянальнага руху з Казані, з Волгі. У тым ліку вядомы дзеяч татарскі Гаяз Ісхакі, вельмі такі паслуговы дзеяч, які там мае меў там поспехи у тым, што датычыцца татарскага нацыянальнага адраджэння, і они там спрабавалі будаваць штат Ідель-Урал, дарэчы. Вось, калі гэта ўсё таксама атрымала паразу, ён жыў просто пэўны час у Польшчы. І вось калі ён жыў там у Польшчы, ён там шмат рабіў дзеля таго, абы пашырыць, не толькі ён, канешне, ён да яго паплечнікі, абы пашырыць паміж мясцовых мусульман, вось гэтага татарскага старажытнага паходжання, менавіта ўжо нацыянальную татарскую свядомасць. Але вось зараз просто я прапаную нашим харуснікам, дарэчы, просто людзі, якія мяне ведаюць, яны ведаюць, што я апошні чалавек, якого можна там прызнаць тюркафобам, у тым ліку татарафобам. То бок я там шмат артыкулаў нават напісаў вось в абарону татарскага народу, ягоных інтарэсаў, суверэнітэту і так далее. Я маю добрыя абсалютна адносіны з татарскімі нацыянальнымі дзеячамі, з татарскім нацыянальным рухам, падтрымліваю его. Але вось нават з гэтага пункту гледжання я прапаную нам падумаць, што татарскаму нацыянальнаму праекту дало ператварэнне вось гэтыя часткі, быццам бы у частку татарскага народу. Па-першае, перш за ўсё, насамрэч, у яком становішчы зараз сам татарскі народ, то бок у яго, так бы мовіць, этнічнай метраполіі у Татарстане. Яно, на жаль, вельмі такое, не аптымістычнае. Я думаю, наши паважаныя сябры татарскія з гэтым пагадзяцца. Вось, і з гэтага пункту гледжання абсалютна, відавочна, што абсалютным прыярытэтам татарскага нацыянальнага праекту з'яўляецца не там ататаріванне нацыянальнае альбо нацыяналізацыя там татараў, напрыклад, у гэтай прасторе великалітвінская, а менавіта атрымліванне суверэнітэту ды ператварэнне Татарстану на сапраўдную нацыянальную дзяржаву. То бок пытанне жыцця альбо смерці для татарскага народу гэта вось гэта. І, дарэчы, пра гэта цудоўна зараз гаворыць
відомий добра бывалы ўжо муфці Украіны Саід Ісмаілов, які ветеран расійска-украінскай войны, які змагаецца з акупацыяй, вось са зброяй в руках. І ён таксама вось у адной з гутарак его, калі пра гэта пыталі, што вось там ёсць разныя татарскія землі, гістарычна татары жылі там, сям, там у Сібіры і так далей, ён просто казаў, гэта все, канешне, цудоўна, але ну, гэта, так бы мовіць, я не цытую, но па сэнсу, гэта праграма максімум, так? Але вось праграма мінімум, гэта тое, без чаго татарскі народ існаваць не зможа, гэта, ну, атрымліванне уласнай нацыянальнай дзяржавы хаця бы ў межах сучаснага Татарстана. То бок гэта sine qua non, як гаворыцца. І мы бачым, што гэтага няма у татарскага народа. Але вось у той же самый час мы бачым, што вось у 90-е гады, і зараз гэта часткова працягваецца, калі пачалася уже другая чарга вось гэтага нацыянальнага адраджэння, вось нацыянальнае адраджэнне беларускіх татараў, яно таксама, ну, ввогуле пашло вось у гэтым напрамку. Чаму я кажу ввогуле? Таму што насамрэч ёсць шмат там, ну, просто выключенні з гэтага правіла. То бок ветэраны беларускага нацыянальнага руху, беларускага нацыянальнага фронту, у тым ліку, ведаюць цудоўна беларускіх татараў, мусульманаў, якія фактычна удзельнічалі в беларускам нацыянальным адраджэнні, беларускай мовы і гэтак далей. Але вось, ну, зноў-такі, фактычна суверенная нацыянальная беларуская дзяржава была ўжо ў другі раз знішчана. То бок і замест яе сфармавалася вось гэтае квазінацыянальнае ўтваренне лукашысцкая так званая Рэспубліка Беларусь, якую мы, канешне, там прызнаем як міжнародна прызнаную вось нейкую там рамку, якую ў будучыні мы спадзяемся зможа выкарыстаць беларускі народ, або атрымаць паўнавартасную нацыянальную дзяржаву. Але, ну, цудоўна зразумела, што зараз гэта не нацыянальная дзяржава, гэта квазінацыянальнае вось утварэнне, такое самае, якім быў БССР, была БССР. Нават мага быць горш, таму што ў БССР сяк-так захоўвалася больше беларушчыны, чым вось у лукашысцкай Беларусі. Але гэта іншая справа. То бок, і вось калі беларусы вось ужо другі раз апыніліся ў квазінацыянальным гэтым утваренні, які замінаў паўнавартаснаму нацыянальнаму развіццю, вось зноў-такі нацыянальнае развіццё беларускіх татараў, беларускіх мусульманаў, яно было накірована ў напрамку Казані. Ну, то бок у этнічным сэнсе. А фактычна, праз тое, што Казані няма палітычна, Казань ё калоніі Масквы, фактычна ў напрамку Масквы. Таму што вось усе гэтыя расійскія псевдотатарскія мусульманскія арганізацыі, ну, гэта каланіяльныя інструменты маскоўскай палітыкі. Таму фактычна адбываецца тое, што праз пашырэнне сярод беларускіх мусульманаў фактычна такой, я б сказаў, квазітатарскай нацыянальнай свядомасці, яны далучваюцца да Масквы, да маскоўскага вось гэтага цэнтра ўплыву у выглядзе каланіяльных вось гэтых псевдотатарскіх арганізацыяў. І таму менавіта мы маем сітуацыю, калі нават вось у Польшчы і нават, на жаль, у Літве у значнай меры вось гэтыя татары, так званыя з свядомасцю татарскай нацыянальнай, праз тое, што яны накірованы на, так бы мовіць, Казань,
фактычна яны накірованы на Москву і яны падтрымліваюць Россию. Вось у тым ліку праз актыўнасць вось гэтых расійскіх татарскіх мусульманскіх арганізацыяў. А про Беларусь ввогуле нема гутаркі, тому что Беларусь яна ввогуле кантралюецца фактычна ў значнай меры Россией. А вось тое, што датычыцца афіцыйнага беларускага ісламу, яно под контролем вось, конечно, у першую чергу державы, так бы мовіць, але у ідэалагічным культурным сэнсе оно абсолютно накіровано на Москву, на вось гэтае маскоўскае псевдотатарство. Таму у будучыні, калі мы спадзяемся на тое, што Беларусь ператворыцца ў паўнавартасную нацыянальную дзяржаву, паўстане пытанне таксама. І, канешне, мы ў першую чаргу заходзім з прынцыпу свабоды выбару, то бок кожны чалавек ён можа выбіраць тую нацыянальнасць, якую ён лічыць адпаведнай для сябе, прыемнай для сябе. Але справа не ў тым, абы ім замінаць быць татарамі, часткай татарскай нацыянальнай адзінкі. Справа ў тым, што беларускі нацыянальны праект насамрэч ён зацікаўлены прапанаваць альтэрнатыву. Прычым гэта альтэрнатыва не такая, што вы не татары, вы беларусы. Не, вы можете быць і татарамі ў такім гістарычным сэнсе. Ніхто не замінае вось вашего права адчуваць сувязь з старажытнымі продкамі нейкімі. Але фактычна ды аб'ектыўна з этнічнага пункту гледжання, нават з этнічнага пункту гледжання вы з'яўляецеся ўжо часткай гэтай аўтахтоннай прасторы. І вы можете себе лічыць часткай беларускай нацыі, палітычнай нацыі, у тым ліку мага быць і этнічнай нацыі ў выглядзе нейкага субэтнасу. І, дарэчы, чаму гэта цікава сёння вось на перспектыву будучыня, тому что калі беларусы будуць развівацца як мадэрны народ, а гэта можа быць толькі так, тому что гэта надта такі продвинутый, так бы мовіць, народ, сярод паміж якого ёсць людзі розныя, з рознымі імкненнямі. І, канешне, гістарычна, перш за ўсё, беларусы гэта народ хрысціянскі, але мы ведаем сёння, што ёсць ужо нейкія паганцы, балцкія і гэтак далей, пратэстанты. Вось, але таксама ёсць, ды будуць і мусульмане, то бок канвертыты. І яны ёсць сёння, і у тым ліку яны ёсць надта вядомыя. Напрыклад, вось Даніил Моджахед Лукашук, які змагаўся в Украіне, де загінуў. На жаль, вельмі яскравая такая была асабістасць. Вось ён чалавек, дарэчы, які нават его вельмі так паважалі хлопцы з такімі ультраправымі поглядамі, не глядзячы на тое, што ён мусульманин, але там гэта ўжо адчуваецца інакш, калі людзі змагаюцца разам і гэтак далей. І ўрэшце рэшт яны просто пераканаліся, што гэта не нейкі людзі быццам бы ідзілаўцы нейкія, якія хочуць знішчыць нацыянальныя культуры, дзяржавы і гэтак далей, а наадварот, вось хлопец, ён змагаецца фактычна за нацыянальную будучыню Беларусь, Украіны, і праз гэта робіць магчымай нацыянальную будучыню Беларусі. Вось, то бок, ёсць такія людзі, то бок, ён паводле паходжання не быў гэтым аўтахтонным беларускім мусульманінам альбо татарінам, альбо такія людзі яны ёсць. І вось у Беларусі фармавалася форма такая
ісламу, якая больш не тое, што падабаецца, якая в інтарэсах беларускай нацыянальнай супольнасці ды праектнасці, канешне, лепш, абы яна была арганічнай. То бок таму, што людзі, у якіх няма вось гэтай легітымнай, так бы мовіць, ідэнтычнасці, яны далучаюцца сёння да нейкіх экстрэмісцкіх тэрарыстычных арганізацыяў, робяць нейкія тэракты і гэтак далей. І гэта зразумела, таму што вось гэтыя людзі, якія страцілі адну арганічную ідэнтычнасць, не атрымалі іншую. А вось у такіх прыкладах, як гістарычна гэта было у Великом княстве Літоўскам, ё падставы, абы такія людзі, яны, захоўваючы сваю рэлігію, якія яны выбіраюць, яны заставаліся бы легітымнай часткай нацыянальнай прасторы, гістарычна легітымнай, і яны падставалі на яе корысць таксама. То бок яны маглі прадстаўляць яе у ісламскім свеце, у арабскіх краінах, Турэччыне і гэтак далей, як гэта, дарэчы, робяць зараз украінскія мусульмане. То бок дасюль іх кантралявала Расія, у тым ліку праз вось гэтыя татарскія у лапках, канешне, промаскоўскія арганізацыі, але у тым ліку і украінскія мусульмане сёння змагаюцца за самастойнасць, за незалежнасць, у тым ліку ад Масквы. І у гэтых пытаннях яны таксама спрабуюць прадстаўляць Украіну ва ісламскім свеце, таму што Масква, яна робіць вельмі актыўную працу і там, яна, нягледзячы на сваю ісламафобскую палітыку ў Расіі, у дачыненні татараў, дагестанцаў, гэтак далей, палітыку русифікацыі, яна спрабуе прадставіць Расію як такого хаўрусніка ісламскага свету. І вось гэтыя украінскія мусульмане, яны супрацьстаяць гэтаму. То бок яны, наколькі у іх хапае сілаў, яны тлумачаць братам сваім па вере, што гэта не так. То бок і нешта ў них атрымліваецца у тым ліку з гэтым. Таму у будучыні, калі у любым выпадку так ці інакш ісламская прысутнасць у Беларусі будзе. Канешне, яна не будзе такой масіўнай, як яна ёсць у Расіі, і наўряд ці беларускі нацыянальны праект як такі у гэтым зацікаўлены, але яна будзе. І заходящее з гэтага, беларускі нацыянальны праект, ён просто зацікаўлены у тым, чтобы мусульмане Беларусі, у тым ліку простое, што яны лічаць себе часткай татарскага нацыянальнага праекту, яны былі бы не агентамі ўплыву іншай дзяржавы, так бы мовіць, а наадварот, лічачы себе часткай беларускай нацыі, при этом не страчвае, мага быць, гэтай старажытнай татарскай у тым ліку свядомасці, маючы права у тым ліку на контакты з татарскімі мусульманамі і гэтак далей, чтоб, аднак, быць перадусім беларускімі мусульманамі у нацыянальным сэнсе. І гэта сёння актуальна, гэта сёння магчыма. Калі дакладней, гэта актуальна яшчэ не сёння, але гэта будзе актуальна заўтра. І таму, калі мы маем нейкія планы на будучыню, і калі мы ўжо зараз думаем пра будучыню беларускага нацыянальнага праекту, у тым ліку у ягоным геапалітычным вымярэнні, мы павінны
думаць і пра гэта таксама.